Ну, вось я ведаю, якія мовы. Я ведаю беларускую мову, можна сказаць, ведаю, але не так выдатна я ведаю. Я таму што спрабаваў чытаць на беларускай менавіта мове, вось такой сапраўднай беларускай мове, што там мне было складана чытаць. А што ты чытаў? Я чытаў гэтую маляванку. Я думаў, ты скажаш, мне было цяжка чытаць на беларускай мове, таму што гэта была Біблія. Я уже мне падабаецца жарты на рэлігіёзныя тэмы на беларускай мове. Чаму? Потому што мне падабаецца ідэя, вось у мяне ёсць мэта на беларускай мове, каб быў такі жарт пра мусульман менавіта на беларускай мове, каб мяне забілі менавіта за жарт на беларускай мове пра мусульман. Ну, таму што гэта будзе лепшая рэклама беларускай мовы. Ну, усе будуць, што там за жарт? Перакладзіце, калі ласка, што гэта за мова? Ну, усім будзе цікава, што гэта было і за што забілі чалавека.